Сегодня свое профессийное свято означают работники державной статистики. У региональном управлении с этой нагоды отбылся урочистый сход. Статистическая служба нашей страны сёлета святкует 99 годов с дня своего утворения. Напереди у специалистов галины масштабная и отказная работа – перепись насельництва, який стартуе у кастрычнику. Подробязностями володает Дмитрий Котау. Галіновыя аддзелы статыстыкі працуюць у кожным раёне нашай вобласці. Як і раней, большасць служачых – жанчыны. Яны складаюць 96% ад агульнай колькасці працуючых. У зоне адказнасці – збор аператыўных дадзеных, якія адлюстроўваюць сацыяльнае, эканамічнае, дэмаграфічнае і экалагічнае становішча. Без гэтай інфармацыі абыйсціся практычна немагчыма. Яна неабходна для паўнавартаснай дзейнасці разнастайных дзяржаўных устаноў і арганізацый. Наперадзе ў супрацоўнікаў дзяржаўнай статыстыкі вельмі значна кампанія, якая праходзіць адзін раз на 10 гадоў. Перапіс насельніцтва. У рэгіёне ў ім будзе задзейнічана каля 2000 чалавек. Старт 4 кастрычніка. У гэты дзень пачне функцыянаваць сайт, дзе кожны зможа самастойна запоўніць апытальны ліст. Сёння пачаў працаваць промасайт. На ім інфармацыя аб папярэдніх кампаніях і адлік часу да новай, а таксама пра ўмовы правядзення перапісу. Впервые в нашай стране есть возможность перепісацца пасредствам сети інтэрнэт, то есть с любого мобильного носителя, например, мобильного телефона, либо планшета, либо персональный компьютер можно задействовать. Кроме того, переписчики будут оснащены планшетами и, соответственно, проведут перепись не на бумажных носителях, а на электронных. Ориентировочно в 3 раза сокращается время по сравнению с переписными листами в бумажном виде, которые ранее были, то есть порядка 5-6 минут на одного человека. Професійнае свята – добрая нагода сабрацца разам дружным калектывам, узгадаць мінулыя, падвесці вынікі і вызначыць прыярытэты. У залі шмат і ветэранаў, які не адзін дзясятак гадоў прысвяцілі статыстычнай службе. Яны галоўны арыенцір для маладых супрацоўнікаў. Хачу сказаць спасіба руководству теперішняму статуправлення, з которым я не работала ўже. То, што вот нас не забываюць ветэраны. Потому что мы не последнее звено в этой очень дружной и очень порядочной, кстати, цепочке. И нас всегда приглашают на вот праздник статистики, и, конечно, это очень приятно. Урачысты сход не абышоўся без цырымоніі ўзнагароджвання. Самыя актыўныя і адказныя ў работе атрымалі падзякі і граматы ад абласных і гарадскіх уладаў, Нацыянальнага статыстычнага камітэта Беларусі, галіновага ўправлення і прафсаюзных арганізацый. Хочу поздравить всех работников государственной статистики Гомельской области, ветеранов статистики с нашим профессиональным праздником, Днем работников государственной статистики. Пожелать всем успеха в труде, крепкого здоровья, оптимизма, благополучия. Ну и выполнение тех задач, которые стоят перед нами. Дмитрий Котов, Валерий Гапанько, телерадиокомпания «Гомель».